Таварыства з абмежаванай адказнасцю Logic Box першую прадукцыю выпусціла ў 2015. Пры гэтым больш як год спатрэбіўся, каб прывесці ў парадак набытыя будынкі, якія на той час не выкарыстоўваліся ўжо амаль два дзесяцігоддзі, больш нагадвалі руіны, чым прамысловыя аб'екты. Вось такіх будынкаў, якія засталіся нам у спадчыну ад сярэдзіны 90-х на Гомельшчыне, яшчэ шмат. Напэўна, лепш за ўсё іх было б проста знесці, але ў Будакашалёве знайшлі іншае выйсце. Маёмасць, якая працяглы час не выкарыстоўвалася і па вялікім рахунку была галаўным болем мясцовых улад, зараз з'яўляецца базай для стварэння малых прадпрыемстваў. Сёння на прыватным прадпрыемстве прымаюць удзел у рэалізацыі адразу дзвюх дзяржаўных праграм: імпартазамяшчэння і экспарту. За межы Беларусі, у асноўным у Расійскую Федэрацыю, адсюль накіроўваецца амаль 2/3 прадукцыі. Сярод айчынных партнёраў мінскі гармалзавод і гомельская мелкавіта. Прычым, па словах прадпрымальнікаў, трапіць на ўнутраны рынак зараз не менш складана, чым ажыццяўляць пастаўкі за межы краіны. Рыначныя адносіны везде, наверное, тяжелые, и конкурировать на любом рынке, что на белорусском, что на российском, тяжело. Поэтому все это важно очень держать лицо предприятия и, естественно, качество продукции, чтобы не уступало. І тогда, наверное, будет полегче. Проблема, якая практично ніколі не постає перед приватними предприятиями – складские запасы. У многих навод великих складских помешканий у нема. У речі гэта додаткові затрати. При таких подходах головне – добре ведать кон'юнктуру ринка і не відмовляться ні от яких заказів. Тим більше, що невеликому предприятию більш легко перейти на випуск нової продукції. У речі гэта хоч і не завсюди великий, але стабільний прибиток. Сьогодні кожен заказ вигоден, тому що потрібно загружати производство. И большой заказ, и мало, он имеет свою рентабельность. Поэтому каждый заказ важен. Сильно большая конкуренция в нашей стране. Боремся за каждого клиента. Где качеством, где ценой, где условиями по доставке, где срочкой платежей. Есть много вариантов. Олег Сентеров, Евгений Макеенко, телерадиокомпания «Гомель» з Будакашальова.